Міцер Дядзенка. Прэмія. Апавяданне. Чытае Вольф Рубінчык. Максім нясмела зайшоў у пакой і запыніўся на парозе. Дзверы ціха чвякнулі ў яго за спінай, адкусіўшы кавалак цішы, якая панавала ў памяшканні. Велічэзны кабінет, у якім можна было спакойна гуляць у футбол, сведчыў пра высокае чынавенскае становішча гаспадара. Сцяну насупраць вакна ўпрыгожвала вялікае керамічнае пано з аленямі і зубрамі. Са сцяны насупраць дзвярэй кожнага, хто ўваходзіў, сустракаў дапытлівым, недаверлівым позіркам усім вядомы партрэт. Цэнтральнай кропкай кабінета быў лакіраваны стол, за якім сядзелі арэапаг, згадаў Максім патрэбнае слова. На маладога чалавека глядзелі 5 пар вачэй. У іх была цікаўнасць, насцярожанасць, хіжасць, незадаволенасць і проста стомленасць. «Праходзьце, сядайце!» – дазволіў самы стары вупыр з прысутных і махнуў рукой на процілеглы ад сябе край стала. Гэта быў лысы мужчына з сівымі вусікамі, з-пад якіх пранізлівым міліцэйскім свістком даносіўся высокі сіпаты голас, што бразжаў нейкай надколатасцю. Аднак, калі Максім паспрабаваў сесці на самае блізкае да дзвярэй крэсла, голас сіпатага набыў моцы і яснасці. Гэта быў ужо не слабы свісток, а паўнагалосая залівістая сірена. «Бліжэй, бліжэй сядайце!» Максім паслухаўся і перасеў. Цяпер ягонае месца было каля невысокага шэрага чалавечка ў зашмальцаваным куртатым пінжачку. Над пінжачком узвышалася спалоханая галава з апушчанымі куточкамі вуснаў і натапыранымі віхрамі, якія тырчалі ва ўсе бакі. «Малайцом!» – пахваліў сіпаты. «Будзеце каля нашага сакратара сядзець. Ён усё як след запіша. І нашыя словы, і вашыя». Шэры чалавечак апусціў нос у свае паперкі і штосьці крэмзаў, абсалютна не зважаючы на новага суседа, быццам таго і зусім не было. «Значыць, сакратар», – падумаў Максім і яшчэ раз кратком агледзеў прысутных. Ён не ведаў шэрага сакратара, але і большасць астатніх бачыў ужывую ўпершыню. У тым ліку і сіпатага, але хто ж яго не ведаў? Пра сіпатага хадзілі легенды. Казалі, што ён высмактаў кроў не толькі з добрай сотні людзей, якія неабачліва трапілі яму ў рукі. Смактаць кроў з лахоў навука невялікая. Каб стаць легендай, патрабуецца штосьці большае. Сіпаты стаў легендай, бо высмактаў не толькі людзей, але і парачку дзяржаўных фондаў, а таксама некалькі канкурэнтных груповак. «Ну, паслухаем, што пра вас кажуць». Сіпаты зрабіў па-гаспадарску шырокі жэст рукой. Падпарадкоўваючыся гэтаму жэсту, падняўся адзін з прысутных. Выгляд у яго быў не дужа вупырыны. Замест доўгіх іклаў ён меў шырокія пярэднія разцы, быццам у бабра. Максім так і ахрысціў яго ў думках – бабёр. У бабра была яўна другая ступень атлусцення, таму са свайго месца ён устаў з цяжкім уздыхам. Падняўшы перад сабой паперку з надрукаваным тэкстам, стаў без інтанацый зачытваць. «Дарагія сябры, буду гаварыць сцісла, бо дзейнасць сённяшняга нашага прэтэндэнта прамаўляе сама за сябе. Хачу вам прадставіць безумоўна таленавітага маладога дзеяча. Нягледзячы на свой юны ўзрост, ён ужо прадэманстраваў вялікія поспехі. Ягонымі ахвярамі сталі не толькі 2 маладзенькія студэнткі-аднакурсніцы, але і навуковы кіраўнік нашага намінанта. Ён высмактаў з іх кроў дашчэнту і пакінуў пасля сябе ўжо практычна пустыя абалонкі. Не кожны так здолее ў ягоныя гады». Бабёр адарваў позірк ад паперкі, пашукаў штосьці на стале, падняў тоненькую брашурку. Паказаўшы ўсім прысутным, выступоўца пляснуў яе на стол, зноў таропіўся ў сваю паперку і звычна забубніў. «Вось гэта плён дзейнасці нашага прэтэндэнта. Тое, што ён бескампрамісна забраў у сваіх ахвяраў. Вось яна моладзь, якая будзе нашымі годнымі наступнікамі. Вось яны тыя, хто прыйдзе на змену нам. Лічу, што ўсё гэта заслугоўвае прэмію ў намінацыі «Дэбют». Пагатоў у юнаша выкарыстаў наватарскія метады.
Замест таго, каб палохаць свае ахвяры, ён спяваў ім песні пра блізкую светлую будучыню. З пачуццём выкананага абавязку бабёр сеў, і на твары ягоным з'явіўся задаволены выраз палёгкі. «А мне здаецца, што гэтага малавата для прэміі», — падскочыла адзіная жанчына сярод прысутных. Яна гучна прамаўляла, шырока разявала рот, і Максім пабачыў, што зубы там блішчаць у 3 шэрагі, нібы ў акулы. Ці гэта падалося? Акула не хавала свайго абурэння. Яна відавочна не збіралася нікога пускаць сабе на змену і не спяшалася абзаводзіцца наступнікамі. «Калі ў нас толькі такія прэтэндэнты ў дэбют, дык тады зусім не трэба прысуджаць», — гарлала яна, і ўсе 3 шэрагі зубоў гучна клацалі ад гневу. «Можна 1 год і не выдаваць прэмію, астатнім больш дастанецца». Максім увесь сцяўся і адчуў, як у яго літаральна разліваецца холад па жылах. Ён разгублена стаў углядацца ў твары прысутных, шукаючы падтрымкі. Бабёр сядзеў з абыякавым тварам. Маур зрабіў сваю справу. Сіпаты з відавочным задавальненнем назіраў за скандалам. Шэры сакратар не адрываў галавы ад сваіх запісаў. Зазірнуўшы яму праз плячо, хлопец прачытаў: «Бабла мала, мерседесаў няма, цёлкі на задне». «Ціха!» — перарваў акулу загадным тонам апошні з прысутных. Гэта быў пераемнік Сіпатага, які вырашыў паказаць, хто тут гаспадар. «Усё ўжо ўзгоднена там». Ягоная рука з выцягнутым указальным пальцам, аднак паказала не ўверх, а на партрэт, які вісеў над галавой Сіпатага. Усе змоўклі і з павагай паглядзелі на выяву. Толькі Максім з удзячнасцю пазіраў на пераемніка, які выратаваў яго ў гэтай непрыемнай сітуацыі. Ён ведаў, што пераемнік таксама, як і Сіпаты, не задавольваўся адной толькі чалавечынай. Ён паспеў выпіць кроў з некалькіх выданняў і зачыніць іх. Гэтыя здольнасці начальства ацаніла, і пераемніка спярша паставілі нават кіраваць адным важным ідэалагічным ведамствам. Але неўзабаве спахапіліся, што пераемнік умее толькі піць кроў, таму можа гэтае ведамства толькі спустошыць і знішчыць. Пасля гэтага яго перавялі да Сіпатага, пераймаць справы. Пераемнік падняўся, упершыся абедзвюма рукамі ў стальніцу. Ён стаяў, быццам помнік самому сабе, манументальны, з невялічкай галавой, узнесенай над азызлым пастаментам. Пераемнік прагаварыў, быццам прадыктаваў загад. «Ніякіх дыскусій не будзе, я сказаў. Раней трэба было выказвацца, прапановы свае вылучаць». Потым ён паглядзеў на Максіма і нечакана весела запытаўся: «А чаму ж вы, малады чалавек, ахвярам сваім пра светлую будучыню расказвалі? Мы зазвычай палохаем». «Напалохаць гэта добра, ад гэтага кроў стыгне», — загаварыў юнак. Ён хваляваўся і нервова спяшаўся выказаць сваю думку, каб не забыцца, не разгубіцца. Але калі потым даць хаця б невялікую надзею, кроў пачынае сагравацца, і ад гэтага паўней раскрываецца букет. Смак, водар, усё становіцца багацейшае. «Бач ты», — усміхнуўся пераемнік, — «хто б мог падумаць? Самі вынайшлі такі спосаб. Фантастычна. Бачыце, калегі, якая таленавітая моладзь у нас расце. З выдумкай да справы падыходзіць, за генчыкам, можна сказаць. Ну ідзіце, ідзіце, Максім. У нас з калегамі яшчэ ёсць арганізацыйныя пытанні». Малады чалавек на ватных нагах выйшаў з кабінета. Зачыніўшы за сабой дзверы, ён развітальным позіркам аблашчыў мядзяную шыльдачку на іх: «Старшыня Саюза пісьменнікаў».